дзеючыя асобы і выканаўцы. Вядучы, народны артыст СССР Віктор Тарасаў. Хлопец Міхалка, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Людмила Тимофеева. Настя, сястра Міхалкі, актрыса Ірына Андрэева. 28 страшаў, а гэта 7 вятроў, 7 дажджоў, 7 гномаў і столькі ж маразоў, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў, народны артыст Беларусі Геннадзь Гарбук, акцёр Абрам Новасельскі. Год запісу 1966. Деется ў той краіне, што называюць салодкім сном. Снится сон аднаму хлапчыне. Раптам затросся ад грукату дом. Усхадзілася 7 вятроў, расшумелася 7 дажджоў, забелелася 7 снягоў, зазлавала 7 маразоў. Прыйшлі да Міхалкі і страшаць хлопчыка, гавораць грозна. Всё потопчем мы, нас 28, у наших руках и весна, и осень. Мы посылаем зиму и лето, про нас обвешают все газеты. Захочем, люди оруть и косить, захочем, прыйдем, коли не просять. Дыхнем, и не вздымутся самолеты, засвищем, спынет тягник сумёты. Свет побьем, Морозим зерня, Увесь календар до горы повернем. Міхалка чухае носик облуплены, а перад ім маразы насупленыя, страхапудзілы, сівабародзіны. Чаго яны, Думае, попрыходзілі? на что ты нас ганіў? вятры шумнулі, бурчал на нас. завялі дажджі, На нас зловался. снегі сыпнулі. Чым не угодили тебе, скажи. Міхалка працёр ад здзіўлення вочы. Збіраўся ён раніцай на каток. Не трэба дажджу яму, снегу не хоча, вось бы сярэдні яму маразок. Бо калі грым невялікі ў брамы, прасі, не прасі, а не пусціць мама. Зірнуў на дажджы, паглядзеў на снегі. Хто з іх добры, а хто благі, не разабраць, ні з рукі спрачацца, бо напсуюць яшчэ ў час вакацый. Але Міхалка быў хлопец смелы. Нешта яму адказаць картела. Не страшце, Кажа, хоць вас тут много, занадта на аднаго малога. Вось хутка з'явіцца мой абаронца, а вы ж, як агню боіцеся сонца. тут вятры зашугалі, у шыбы застукалі, маразішчы нагамі ад гневу затупалі. Знайшов оборонцу. А что нам солнце? Спить ты лежать под теплыми хмарами, А мы господарим, як господарили. Сказали так, і стаять, смяюцца. Міхалка думае, Хоць бы прачнуцца, можа б згінулі ўсе напасці. кліча сястру. Абудзіся, Настя! І хітравата міргае стыхіем. З нашаю Насцею жарты малыя. Яна разбярэцца, калі ашуканцевы. Яна працуе на металстанцыі. Памякчэлі маразы, сталі ветлымі вятры, паласкавілі снегі, раздабрыліся дажджы. Кажуць хлопцу. Ты, сестры, нашей грозьбы не кажи. Мы тебе просим, усе 28. Добра, Гаворыць Міхалка. згодзін. Больш не рабіце вы зла ў прыродзе. Дарог не заносьце, зярнят не марозьце. Будьце ў людзей, як жаданыя госці. Міхалка дастаў запісную кніжачку. Да вы сядайце, спачнеце крышачку, а я вашы прозвішчы позаписываю. Паселі ў крэслы маразы лысыя, вятры кудлатыя, снягі пухнатыя, дажджы цыбатыя.
Вода закапала на подлогу. Михалка заўважыў. Душно? Нічога. Вы не стыдайцеся, параспранайцеся. Маразы, дажджы, снягі паскідалі кажухі, балахоны, башлыкі і падобны сталі ў момант на людзей даўно вядомых. Той на бацьку, той на дзядзьку, той на бацькавага свата, той на дзядзькавага брата, на суседа і на дзеда. Багата да рання было нагаворана, хто люльку цягнуў, хто смаліў беламорыну. Міхалка дазволіў старэйшым курыць, а дым выдзімалі праз фортку ветры. Па праўдзе сказаць, я не быў за беседаю. Ды што адбывалася, ўсё ж такі ведаю. Адкуль? Прачытаў я Міхалкаву кніжку і раю бы вам. Пацікаўцеся крышку. Што запісаў Міхалка пра маразы? Калі зрывае лістапад лісты пажоўклыя з прысад, блукае па нізінах малы мароз, падзімак. Ён вельмі лёгкі на бегу, амаль не шчыпле за нагу, кладзе румянец на шчыку і мае лёгкую руку, цярусіць нам парошу. Падзімачак харошы. Прыедзе студзеньскі мароз, які завуць чырвоны нос. Вось гэты злосны не на жарт. Ён то за вушы, то за твар хапае ледзяною даўжэразнай рукою. Затым прыбудзе сіні нос. Сіберны, лютаўскі мароз. Ён ходзіць з кіем ля бяроз і замарозіць можа, шануйся падарожны. Пасля прыводзіць сакавік мароз лагодны, веснавік. Звініць лядок на лужынах, усе вясною ўзбуджаны, вясёлыя дзянькі. Але бывай канькі. Вясна бяжыць да нас у грунь, і раптам выскачыць на рунь наш непрыяцель даўнішні, мароз шкадлівы ранішнік. Няпрошаны і ў маі часамі дапінае. Тады палі кастры ў садах, перасякае злачынцу шлях, уп'ецца дымам сінім, пакруціцца і згіне. І ёсць яшчэ стары мароз. Ён сівым інеем аброс. Ён мае вельмі важны пост. Ён над марозамі мароз. А з выгляду румяны дзед, і хоць халаднаваты сам, але гарачы шле прывет і падарункі носіць нам па хатах і па школах да навагодніх ёлак. На што імя яго казаць? Вы так павінны адгадаць. Кранёмся далей па крысе, бо маразы, здаецца, усе. Што даведаўся Міхалка пра снягі. А зябне, вымакне праз сцяг і ўзмоліцца. І паляцяць сняжынкі роем на палі, на пожні, на пакошы, і стане бела на зямлі. Ляці, ляці, пароша. Пасля надзьмуцца халады, папрачынаюцца тады калючы дробны венічнік і тонкі сіпкі сенечнік. У тых снягоў сяброўкі ёсць завея і мяцеліца. Мінуць яны. На пастаўнік пагоніць статкі красавік, тады змятае неба апошні снег, паскрэбак. Ляцяць дадолу крупкі, нібыта соль са ступкі. Які б не падаў снег за блок, ці то снежынка, ці сняжок, ён ад марозу не на крок, бо вельмі ж нетрывалы, жыве надзвычай мала. Як толькі сонейка зірне, праменнем на яго міргне,
Заплача, загалосіць снег і перакапаецца ў дождж і пойдзе хлюпаць без галёш. Ужо снегі, здаецца, ўсе. Дык пойдзем далей пакрысе. Якія бываюць дажджы і што яны робяць? Са стрэх звісаюць капяжы, на полі снежны малахай. А ўжо вясновыя дажджы. Дождж раставай і палівай. Наўсцяж бягуць лугамі і гоняць снег дубцамі. Гэй, раставай, займай з бакоў, гэй, палівай, прышпар з лясоў, услед гукаюць дзеці і рэха носіць вецер. Гудзе гамонка ручаін, трава паблісквае з нізін, гучыць падпаскава труба і апранаецца вярба пушыстымі каткамі. Ты з гэтымі дажджамі сябруй, ад сэрца паважай, яны гадуюць ураджай. Калі прыпарным летнім днём разрэжа пасак агнявы клубкі аблокаў кучавых, у 100 гармат бабахне гром, прыгнуцца ў страху дрэвы і рыне дождж залева. Стальныя вострыя цуркі б'юць зверху проста як штыкі, пранижуць за хвіліну, як кажуць, да рубіны. Пялёсткі з яблыні трасуць, на жыце абаб'юць красу і цэляць, каб у покат злажыць усё навокал, парваць на тракце правады, а ў рэчку столькі даць вады, каб поймы затапіла, праезджы шлях размыла. Багата робяць хлюпаты дажджы стрыечныя браты касіла і сушыла, і трэці дождж мачыла. Касіла не дае касіць, сушыла не дае сушыць, мачыла ў копах мочыць ад раніцы да ночы. Яны і восенню ідуць, тады іначай іх завуць. Дажыначнік ліе ў снапы, бульбянік цэліць на бурты, а канаплянік цёплы на лён і на каноплі. Усяк бывае, клічуць іх, але звычайна лічаць іх усіх 6 дажджом адным, заядлым, спорным і густым, якога знае кожны пад іменем Абложны. Затое дожджик грыбасей адна ўцеха для дзяцей. Прыпусціць ён, зямля цвіце, і грыб, і ягада расце. Цягні гэту суполку за вуха і ў кашолку. Міхалкавы запісы пра вятры. Павінны ведаць вы, сябры, што вельмі крыўдзяцца вятры, калі сказаць, што ў свеце адзін існуе вецер, усходні ці заходні, лагодны ці халодны. Навошта нам злічаць усе? Нам больш цікавы толькі 7. Тых, што былі ў Міхалкі, што ў нас бытуюць змалку. Дзьмуць у бліжэйшых месцах пад Гомелем ці ў Брэсці. Народ гаворыць нездарма, што ў ветру сталасці няма, бо можа дзьмуць адзін і той гарачым летам і зімой. З вятроў найболей стала працуе дзед Ківала. Мажны, высакаваты, чубаты і вусаты. Надзьмецца ён, дзьмухне, кіўне, млын зараз з крыллямі махне, за ім электраветрачок па правадах пагоніць ток, каб лямпачкі гарэлі, каб мы кіно глядзелі. Калі дыхне мятком з садоў, павее кветенню з лугоў, дык ведай, там ад рання на працу стаў мядзвянік. Ён знае абавязак свой, нясе пылок ад хвой да хвой, з расліны на расліну, з травіны на травіну, каб завязалі завязь Антонаўка і вішня. Мядзвянік гоніць заець з жывёліны ў вішна. Калі ж сустрэнецца з пчалой, ён дапамогу дасць малой, пад крыльца падтрымае, пот з рыльца абдзімае. Ляці хутчэй у свой вулей, назбірвай мёд на цэлы год. Вось тут ляціць праз далягляд
Управны ветер водахват, шумлівы, белабрысы, матнейшы розным крыссем, на ўзгорках пасушэе, у долах патужэе, і зататахкае мотор, і пара ўздымецца з разор, і ляжа чорным хібам адгорнутая скіпа. Апошні ветер перанос. Не вельмі пэўны мае ўзрост, не дзед, аднак не маладзён, парадак вельмі любіць ён. Паводле гутарак старых быў чалавек ён, а ў вятры патрапіў за ахвоту да розных чутак сплётак. Пачуе, што памчаў, панёс, таму і празваны перанос. Калі пачне ён завываць, гавораць можна разабраць, чым устрывожан шчыры бор, дзе абзываецца тапор, што Жора ў кнігаўцы сказаў, што Бусел Чаплі напісаў. Хто чым дыхнуў, хто чым жыве, раскажа гэты ветравей. Чым скончылася гэта дзіўная сустрэча? Доўга Міхалка пісаў. Самлела, моцна зайшлася ў яго рука. Самы старэйшы і самы белы Мароз прамаўляе да хлапчука. Заключым умову, Міхалка Бабок. Будем у згодзе жыць, голубок. Калі мы ўздумаем дзьмуць і марозіць, зараз падскочаць сюды вятры і папярэдзяць вас аб пагрозе, падкажуць надвор'е тваёй сястры. Вельмі дзякуй за турботу. А ці не час вам, дзядзька, за работу? Настя зайшла. Усхапіліся госці, быццам збянтэжыліся чагосьці. Вятры кудлатыя, снегі пухнатыя, дажджы цыбатыя, кажа дзяўчына. Я ведаць вас ведаю, а не здаралася стрэць за бяседаю. Вы, маразы, не зрабілі масты, не ўмацавалі як след балаты. Нельга стагі перавесці на фермы. Дзякуй не скажа, жывёла, цяпер вам. Вось і снягі сабе бебікі б'юць, кураць па хатах, на працу не ідуць. Людзі шчыты пастаўлялі на поле, каб затрымаць вас, мець вільгаці ў волю. Лес для будоўлі ляжыць напілованы, а да чыгункі шляхі нейтралёваны, снегу няма. Я пытаю вятроў, можа, падгоніце вы гультаёў? Метастанцыя зводку злажыла. Будзе мароз немаленькае сілы. Мы абвясцілі. А дзе ж той мароз? Тут абазваўся віхор перанос. Не пачынай ты, дзяўчына, з дакораў. Трохі нам крыўда, трохі нам сорам. Справа сюды правяла такая, нешта зводкі твае кульгаюць. Не трэба пазніцца. Прыходзьце ў часе. Так пераносу гаворыць Настя. На што ганарыцца? Мы, бачыш, стыхіі. У чалавека рукі даўгія, а ў нашых людзей асабліва дужыя. Ужо спадарожнік зямлю абкружвае. Паслалі ракету мы ў той прастор, куды не падымецца з вас ніхто. Яшчэ гадок і ўзляцім на месяц. Тады не будзеце куламесіць. Знізу і зверху пачнём загадваць, каб вы працавалі дружней брыгадамі. Вецер з дажджом, а мароз са снегам. У легцы не будзе ніводзін бегаць. А хто не захоча з водкі трымацца, пазбавім адразу права на працу. На гэтым і скончылася размова. На месца пайшлі маразы суровыя, вятры кудлатыя, снегі пухнатыя, дажджы цыбатыя. Пайшлі таксама, правёўшы пасланцаў, Міхалка ў школу, а Настя на станцыю. Хто робіць пагоду? На станцыі дзяўчына.
з блакітнымі вачыма, з даўжэзнаю касою, харошая сабою, камандуе дажджамі, сябруе са снягамі, а на вятры наводзіць страх, у Насці тэхніка ў руках. У неба пусціць шар пілот і вызначае ветру ход. Барометра бліскучы дыск пакажа ёй паветра ціск. Тэмпературу добра запісвае тэрмограф. Дзяўчыне служыць вельмі шмат прыбораў дзіўных і прылад. Яна прасочыць рух аблок, у глебе змерае цепло, увечары і ўранні запіша назіранні, дзе ўсхватваюцца хмары, адкуль чакаць прыпару з агністай небяспекай для працы чалавека. Чакаюць вестак аграном, пілот, вадзіцель за рулём, у белым кіцелі марак, вучоны, школьнік і рыбак. Давайце неадкладна, ды каб было дакладна, бо трэба знаць і трэба ўмець, каго, калі і як сустрэць. Пасты хлапцоў, пасты дзяўчат абнялі вартай далягляд. Яны працуюць без акрас на наш магутны добры час. Пагоду ўдзень і ўночы і робяць, і прарочаць. На канале «Культура» гучала радыёпастаноўка «Хто робіць пагоду» паводле Максіма Лужаніна. Ролі выконвалі народныя артысты СССР Віктар Тарасаў і Геннадзь Аўсяннікаў, народны артыст Беларусі Геннадзь Гарбук, заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Людміла Цімафеева, акцёры Ірына Андрэева і Абрам Навасельскі. Рэдактар твора Джэма Ялугіна, рэжысёр Ігар Лапцінскі, гукарэжысёр Яўгенія Зайчык, гукааператар Лілія Пуляеўская. Год запісу 1966. Праграма «Радыётэатр лепшае» завяршаецца. Пераслухоўвайце нашы ранейшыя выпускі на сайце www.radiokультура.by, а ў сацыяльных сетках, калі ласка, дзяліцеся каментарыямі. З вамі былі гукарэжысёр Дар'я Сідарэнка, вядучы Владзімір Трапянок. Да сустрэчы ў эфіры канала «Культура».